Вітаю вас, поважаныя тэлегледачы, у перадачы «Дыяблог пра мову». Мені зовут Алена Траценка, і я запрашаю вас да гутаркі пра роднае слова. У ёй кожны можа прыняць удзел, дастаткова толькі звярнуць увагу на адрас нашага блога ў інтэрнэце ці падчас перадачы даслаць смс-паведамленне з пытаннем, якое вас зацікавіла. Нашы госці – гэта тыя людзі, якія любяць мову, якія размаўляць па-беларуску і шмат робяць для пашырэння функцыянавання беларускай мовы ў нас у Беларусі і ў свеце. І сёння наш суразмоўца – Аляксандр Лукашанец. Першы намеснік дырэктара па навуковай рабоце Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, член-карэспандэнт Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, прафесар, доктар філалагічных навук і чалавек, які распрацоўваў закон Рэспублікі Беларусь аб правілах беларускай арфаграфіі і пунктуацыі 2008 года. Аляксандр Аляксандравіч, вы адзін з арганізатараў і кіраўнікоў мовазнаўчай навукі ў нас у Беларусі. Скажыце, калі ласка, беларуская мова, яна якая? Некалькі слоў, эпітэтаў. Прыгожая, беларуская, нацыянальная, высокаразвітая, дасканалая. Хопіць? Зразумела, я думаю, што яшчэ дзясятак вы з лёгкасцю. Ну, славянская, канешне ж, можна сказаць, еўрапейская. Ну, а вось цяпер адразу выказванне Аляксандра Андрэйкава пра літаратурную мову. Звярніце, калі ласка, увага на экран. Беллітмова – гэта штучная мова, створаная нашчадкамі беззямельнай шляхты і інтэлігенцыі з гарадоў на аснове мінска-віленскага дыялекту або на аснове дыялекту племені гудаў. Што вы скажаце? Такая думка, такое меркаванне. Вы ведаеце, што на такія пытанні адказваць і лёгка, і цяжка. Таму што нельга пераканаць чалавека ў адваротным, калі ён, так сказаць, ўжо сам сябе пераканаў у нечым, так сказаць, вот на чым ён стаіць. Але тут, калі паглядзець аб'ектыўна, то, канешне, з такім меркаваннем пагадзіцца абсалютна немагчыма. Таму што беларуская мова – гэта асобная, самастойная славянская мова, якая прайшла вялікі, працяглы і складаны шлях свайго развіцця, але гэты шлях, ён так развіцця, ён адпавядае пры прынцыпе развіццю любой натуральнай мовы і ў тым ліку ўсіх славянскіх моў. І гэтая мова мае працяглыя традыцыі. Мы можам гаварыць, гэта агульнапрызнана, што ўжо з 14 стагоддзя існуе асобная літаратурна-пісьмовая беларуская мова. Гэта значыць, што ўжо тэксты, напісаныя вот на гэтай мове, на старабеларускай, як зараз гавораць спецыялісты, тэксты, якія паявіліся на тэрыторыі сучаснай Беларусі, яны ўжо істотна адрозніваліся ад тэкстаў, напісаных на іншых тэрыторыях усходняй Славіі. І гэта значыць, што ўжо з гэтага часу, я яшчэ спаўтару, існуе асобная літаратурна-пісьмовая мова, старабеларуская, як зараз называецца. І ў гэтым сэнсе гаварыць пра штучнасць беларускай мовы ніяк не выпадае, таму што на беларускай мове на працягу стагоддзяў размаўлялі усе пакаленні сучасных беларусаў, і безумоўна, што жывая народная мова і лягла ў аснову сучаснай беларускай літаратурнай мовы. У прынцыпе, можна гаварыць пра тое, што для большасці сучасных славянскіх моў менавіта народна-гутарковая мова лягла ў аснову іх пісьмовай мовы. І ў гэтым сэнсе беларуская мова нічым не адрозніваюцца ад іншых славянскіх моў, якія зараз таксама шырока выкарыстоўваюцца у сучасным грамадстве і абслугоўваюць большасць камунікатыўных патрэб тых народаў, якія на іх размаўляюць. І ўсё ж такі не толькі навукоўцы падкрэсліваюць той факт, што беларуская мова – гэта з'ява фенаменальная. У чым яе фенаменальнасць? Вот ведаеце, што я, зноў жа, пазбягаў бы выкарыстанне слова «феноменальнасць» і «феномен» у адносінах да беларускай мовы. Я паўтару яшчэ раз, можа, нават трэці раз, што беларуская мова прайшла той шлях гістарычнага развіцця, які ўласцівы ўсім натуральным мовам. Іншая справа, што можна гаварыць пра асаблівасці функцыянавання беларускай мовы ў розныя перыяды яе гістарычнага развіцця. Таму што ў гісторіі беларускай мовы, хаця, зноў жа, гэта не выключэнне, гэта такія ж самыя асаблівасці перажылі і многія іншыя славянскія мовы. А гэта асаблівасці заключаюцца ў тым, што былі перыяды, калі беларуская мова шырока выкарыстоўвалася ў нашым грамадстве, абслугоўвала ўсе камунікатыўныя сферы. Аляксандр Андрэйкаў
у інтэрнэце выказаўся так. Жывая беларуская мова гэта трасянка, прычым трасянка розных рэгіёнаў адрозніваецца мала адна ад другой ці вясковых гаворак. А вось ад літаратурнай беллітмовы адрозненні значныя. Як вы ставіцеся да такой думкі? Я ўжо не аднойчы гаварыў, што да трасянкі трэба адносіцца як да з'явы непажаданай, але абсалютна натуральнай. Абсалютна натуральнай. Што маецца на ўвазе? Вот той, вот цяпер ужо можна гаварыць, прымяніць слова феномен. Той феномен моўны, які мы называем трасянкай, гэта ў прынцыпе змешанае маўленне. Гэта значыць маўленне на адной мове з выкарыстаннем элементаў іншай мовы або падсістэмы адной і той жа мовы. У прынцыпе, у нашым разуменні трасянка гэта, скажам так, беларускае маўленне з элементамі рускай мовы ці з другога боку рускае маўленне з элементамі беларускай мовы. Але ў прынцыпе такой жа самай трасянкай з'яўляецца і маўленне на літаратурнай беларускай мове з выкарыстаннем элементаў народных гаворак дыялектаў. Гэта таксама змешаная мова, таксама трасянка. Вось. І, в прынцыпе, вот такое змешанае маўленне, яно абсалютна натуральнае для тых вот калектываў моўных, дзе сутыкаюцца ці паралельна выкарыстоўваюцца або дзве сістэмы розных моў або падсістэмы адной мовы. І ў прынцыпе вот пашырэнне гэтай трасянкі ці такое змешанае маўленне, яно ў прынцыпе залежыць ад некалькіх прычын, якія, скажам так, вот актуальныя і для нашага беларускага двухмоўнага грамадства. Першае гэта ўзровень моўнай кампетэнцыі, другое гэта скажам так, наяўнасць моўнай практыкі і трэцяе уласныя адносіны да культуры маўлення, таго, хто гаворыць. Значыць, таму што каб гаварыць з выкарыстаннем літаратурных норм, трэба ў дастатковай меры валодаць гэтымі нормамі. Гэта датычыцца як ведання беларускай мовы ў нашай сітуацыі, так і ведання рускай мовы ў нашай сітуацыі. А з другога боку, калі не мець такой вот пастаяннай моўнай практыкі, то, безумоўна, вельмі цяжка загаварыць на іншай мове адразу без памылак. І к гэтаму трэба адносіцца з разуменнем і з разуменнем. Справа ўся ў тым, што калі мы гаворым пра беларускую мову, то мы перш за ўсё маем на ўвазе яе літаратурную мову. Але нацыянальная беларуская мова, як і любая іншая нацыянальная мова, не зводзіцца толькі да літаратурнай мовы. Сістэма нацыянальнай мовы прадстаўлена рознымі падсістэмамі ці рознымі разнавіднасцямі. І літаратурная мова – гэта толькі адна яе частка. Але ж важная частка сістэмы нацыянальнай мовы з'яўляюцца і мясцовыя гаворкі, тэрытарыяльныя дыялекты, сацыяльныя дыялекты, гэта розныя жаргоны, у тым ліку і маладзёжны сленг і многае іншае. Гэта і прафесійныя жаргоны, і ўрэшце рэшт гэта прастамоўе. Гэта тая мова неўнармаваная, якая шырока выкарыстоўваецца ў паўсядзённым ужытку. Дык вось сёння мы сутыкаемся з такой сітуацыяй, што вось гэта у сітуацыі блізкароднасць ад двухмоўя, калі вот гэта так званая трасянка, хаця я і не люблю гэта тэрміну, яна, у прынцыпе, пачынае выконваць функцыі гарадскога прастамоўя. Так. Гэта значыць, калі яна выкарыстоўваецца вот у сферах нязмушанага маўлення, як такі вот, свабодны сродак зносін. Таму калі гаворым мы пра беларускую літаратурную мову, калі мы гаворым пра іншыя разнавіднасці, мы проста павінны выразна размяжоўваць, што ёсць сферы, дзе неабходна размаўляць толькі на літаратурнай мове, а ёсць сферы ўжытку ці сітуацыі, калі дапускаецца выкарыстанне і іншых вот падсістэм мовы. Гэта абсалютна натуральная з'ява. Зразумела, наш патэнцыяльны глядач Юрый Палонскі пасля прагляду наступных фотаздымкаў запытаўся. Давайце паглядзім фотаздымкі. Асабліва пачытаем. Спажывецкія тавары і зяшчыныя. Ой, цудоўна. Цвятная капуста. Вуліца Перасцянская. Берасцянская. Кунцаў, шына. Александр Александрович, а цяпер пытанне Палонскага. Когда ж выйдет вучэбнік трасянкі? Хачу, каб гэты красивы язык дзеці учылі з маленства.
Ну, я разумею, что гэта іронія, вот, таму што тут вот з тых вот прыкладаў, якія мы зараз пабачылі, іх можна так задзяліць умоўна на дзве групы. Гэта, так сказаць, вот з'ява інтэрферэнцыі, змешвання моўных фактараў, якое абумоўлена двухмоўем блізкароднасным, а з другога боку это элементарна неграмотнасць, неўменне пісаць так граматна ці то на беларускай, ці то на рускай мове. Таму што вот у выездзе отказано, это элементарный приклад вот той так званой моўнай интерференции, когда смешиваются подобные, те агульные у русской и белорусской мове слова, которые отрознятся своим значением. Вот и все. Что же дотычется этих надписов, это вот как раз проблемы володания, так сказать, письмовыми нормами той или иной мовы, на которой сделаны эти надписи. Это, я еще раз повторяю, это проблема моўнай компетенции. Але письмовая мова это у принципе только литературная мова. И тут, конечно, треба строго притримливаться литературных норм. Это абсолютно недопущально, коли, так сказать, у письмовых текстах, хай себе это у рекламе, у городском транспорте, появляется такого рода помылки. У тему питания нашей глядачки. И она позначила свое имя трьма литрами А. У блогу покинула питание. Як ставится до тросянки у СМИ? Значит, як ставится до нелитературного мовления тетросянки у сродках СМИ. Массовой так. Информации? Значит, в принципе, однозначно треба до этого ставиться негативно, адмовно. Чому? Тому, что в свядомости наше грамадство как бы вот закладено разумение, что с экрана телебачення, с радио мы повинны чуть чи чуем узорную мову. Узорную мову. И эта мова повинна быть саправды узорная. Я сейчас повторяю, неважно она вот якая, это русская, белорусская, ну, нашем выпадку у нас больше цікавить белорусская мова. Мы чуем узорную мову. И поэтому вот мова дикторов, мова журналистов у гэтым сэнсе павінна быць абсалютна узорнай. А вот тыя, так сказаць, праграмы з выкарыстаннем ці рускай, ці беларускай мовы, дзе, так сказаць, дапускаюцца ну, адхіленні ад літаратурнага маўлення, яны таксама павінны нейкім чынам кантралявацца і рэдагавацца. Іншая справа, калі вот такія рэчы, якія мы толькі што ўбачылі, выкарыстоўваюцца з мэты дасягнення пэўнага эфекту, вот як А яны мне, дасягаюць пэўнага эфекту. Вот, я думаю, што яны дапушчальны, таму што яны якраз працуюць на тое, каб мы звярнулі ўвагу, што так сказаць, вот ёсць такі феномен у нашым, так сказаць, моўным жыцці, і што калі мы на яго звяртаем увагу, то гэта значыць, што мы разумеем, што гэта дрэнна. І значыць, мы самі ў сваёй моўнай дзейнасці будзем гэта пазбягаць. Так что тут треба относиться так дифференцированно, але однозначно, что мова дикторов, мова журналистов в этом смысле повинна быть узорной. Ну а зараз еще одна интернет-цитата наш глядач, який выбрал имя, якое я навод не могу прочитать. Тая мова, на якой размаўляе вёска, ёсць сапраўдная мова этнасу. На землях Беларусі яна захавалася нават пасля фактычнага генацыду 17-га стагоддзя, калі было вынішчана больш паловы насельніцтва, а на ўсходніх землях былі вынішчаны ўсе вялікія паселішчы фактычна датла. Сапраўды, тут можна цалкам пагадзіцца з тым, хто задае гэта пытанне, што тая мова, вот мова вёскі, вясковая мова, гэта сапраўдная натуральная мова. Безумоўна, гэта абсалютна натуральная беларуская мова, а дакладней беларускія народныя гаворкі, якія ў прынцыпе з'яўляюцца літаратурнай мовай. Проста трэба разумець, як бы сутнасць адрозненняў паміж, так сказаць, вот жывой народнай мовай, беларускімі народнымі гаворкамі і літаратурнай мовай, таму што літаратурная мова гэта апрацаваная мова, гэта мова узорная, якая, так сказаць, прымаецца і ўспрымаецца ўсім беларускім грамадствам. А мясцовыя гаворкі гэта тэрытарыяльна абмежаваная мова, якая выкарыстоўваецца, скажам так, вот выкарыстоўваецца ў нейкіх абмежаваных тэрытарыяльных калектывах. Зразумела, што беларускія гаворкі яны ўяўляюць сабой пэўнае адзінства, хаця і адрозніваюцца паміж сабой, яны ў прынцыпе агульна зразумелыя, і іменна таму ж
таму літаратурная мова яна ўбірае ў сабе элементы розных гаворак, але аснову яе вот нашай сучаснай беларускай літаратурнай мовы складаюць гаворкі цэнтральнай Беларусі, мінска-маладзечанскія, менавіта таму, што яны найбольш зразумелыя для ўсіх носьбітаў беларускай мовы, беларускіх гаворак. Але я яшчэ раз паўтараю, што беларуская, хоць і асновай беларускай літаратурнай мовы з'яўляюцца вот гэтыя цэнтральныя народныя гаворкі, але літаратурная мова ўбірае ў сабе элементы вот усіх розных, перш за ўсё, лексіку розных беларускіх народных гаворак. І, напэўна, падпітваецца. Да, і ў гэтым сэнсе яна агульна зразумелая, агульна прынятая, і яна, так сказаць, выкарыстоўваецца ў афіцыйных сферах ужытку і як пісьмовая мова ў тым ліку і вывучаецца ў школе. Канкрэтна ставіць пытанне наш глядач пад нікам Ератык. Хацелася б даведацца, а якім слоўнікам, дакументам карыстаецца Акадэмія навук для пацверджання існавання імя? Значит, ёсць рознага тыпу слоўнікі, ёсць спецыяльныя слоўнікі ўласных імён, у тым ліку і беларускіх ўласных імён. Але праблема гэта сапраўды дастаткова складаная і, скажам так, заблытаная ў нашай нацыянальнай іменаслоўнай практыцы. Справа ўся ў тым, што ў наша іменаслоўная сістэма, гэта значыць звод ўласных імёнаў і мужчынскіх і жаночых, як бы выразна падзяляецца на тры групы, на тры групы, якія ў цэлым складаюць вот нашу іменаслоўную сістэму. Гэта традыцыйныя каляндарныя праваслаўныя імёны, гэта каляндарныя каталіцкія імёны і паралельна яшчэ трэцяя сістэма, гэта беларускія народныя імёны. Беларускія народныя імёны. Так, акрамя ўсяго гэтага, у такой паўсядзённай практыцы існуе і вялікая колькасць вытворных варыянтаў. Я магу напрыклад сказаць, што у многіх слоўніках мужчынскага імя Александр прыводзіцца больш сотні вытворных варыянтаў. Вытворных варыянтаў. Ад Алеся і да? Ад Алеся, я не знаю, там Алексы, і Шура, і Сашура, і многія іншыя. Так? Вось. Значыць, праблема заключаецца ў тым, што